Вітаю вас! Мяне завуць Сумейка Ульяна. Вучуся я ў 8 класе Жамчужніцкай сярэдняй школы. Вашай увазе прапаную верш імена панчанкі «Горкая гордасць». Каралеўскімі замкамі ганарацца, саборамі. Мы зямлёй партызанскую, перамогай над ворагам. Нехта хваліцца рознымі трыумфальнымі аркамі. Мы аршанскімі соснамі, магілёўскімі хмаркамі. Хай наўкол электроніка і машын табуны, плача тоненькі-тоненькі ў сэрцы голас вайны. Жыта шчодрае косе, славім шчасце гады, а гасцей усё возім у хаты. На зямлі нашай светлай добра жыць і любіць. Аб чацвёртым мы не можам забыць. Наша горкая гордасць прасвятлее ў вяках. Не скрышылі нас орды, не адолеў нас страх, ні трапічная парнасць, ні мароз невыносны. Каралеўскія пальмы, партызанскія сосны. Аркадзь Куляшоў. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. 4 пад канвоем, з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы. 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай — гэта бацька іх родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клююць новы загад, суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен з'явіцца, скарыцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеці. Они з'явяцца, расстраляны, будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора к нам прыйдзе татка? Скора, суцішае цётка малога. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю даст, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні. Суцішае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, праўду кажа пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога толькі меншы, сын трохгадовы. Вы нічога яму не кажыце. Навучае дзяцей Міная. Сын у сне гаворыць аб жыцці, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты малодшаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні. Суцяшае кабета. Спі, сынок, і твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца зыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык раду іх сонцу і волю. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняны галов. Пачынае сын Міная. Стрэл. Упаў хлапчук 3 гадоў. Кат ізноў пісталет здымае. На сцяне заложнікаў ці. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце ўсе бацькі на калені.